Віцебскія майстри ствараюць 44-метровае дэкаратыўнае пано да юбілею горада. На ім размесціцца 1050 кветак. Столькі ж, колькі гадоў сёлета спаўняецца Віцебску. Васількі, рамонкі, тюльпаны, лілії. Іх наносяць на палотны памерам 1,5 на 2 метры. Такіх будзе больш за 20. Акрамя кветак, на дэкаратыўным пано размесцяць разнастайныя дэкаратыўныя элементы, каб стварыць пэўны жывапісны вобраз. Проект разлічаны на некалькі месяцаў. Роспісам патканення займаюцца не толькі рамеснікі. Да агульнай справы на карысць любімага горада актыўна далучаюцца неабыякавыя віцябляне, прадстаўнікі арганізацый і грамадскіх аб'яднанняў, навучэнцы ўстаноў адукацыі. Творчую ініцыятыву можа падтрымаць любы жадаючы і такім чынам паказаць сваю любоў да роднага горада. Вообще маліванка – это же национальная наша белорусская, витебская, и мы хотим вот сделать так, чтобы эта маливанка, она стала таким вот символом объединения людей, творчества, настроения, цвета, лета, это будет летом форум, и хочется внести ту краску, которая, в общем-то, сейчас весной такая зелененькая вот в данный момент. А вообще, конечно, цвета все. Стартовал наш проект 24 апреля. Уже было сделано 5 полотен. Приняли участие и дети из детских домов, и объединение МЧС, вот, и наши клубные формирования. Ждем всех остальных. Завершыць стварэнне 44-метровага жывапіснага пано плануюць у пачатку чэрвеня. Прэзентуюць яго падчас 11-га форуму рэгіёнаў Беларусі і Расіі і святкавання Дня горада.